Мерапрыемства аб'яднала больше за 50 дзяцей з 4 раёнаў. Яго ў межах дабрачыннай акцыі «Збяром школьны портфель» арганізавалі прадстаўнікі абласнога аддзялення Беларускага дзіцячага фонду. Галоўныя героі – дзеці з інваліднасцю, дзеці-сіроты і хлопчыкі і дзяўчаты, якія засталіся без бацькоўскай апекі. На протяжении уже более 20 лет наше Гомельское областное отделение «Белорусский детский фонд» традиционно перед началом нового учебного года проводит акцию «Соберем школьный портфель». Она не меняется. Сейчас люди с большой охотой, понимая, что детей очень надо собрать в школу, и многие очень вносят вклад посильный для наших деток. Нам очень радостно ощущать себя, скажем так, такими добрыми феями, сказала бы. Для юных гостей падрыхтавалі забаўляльную праграму. Хлопчыкаў і дзяўчынак чакала захапляльнае падарожжа ў свет лічбаў і літар. А кульмінацыяй свята стала урачыстая церемонія ўручэння школьных портфеляў и канцелярских прилад. Я рада, что сюда приехала. Хотела бы еще раз сюда приехать. Ну, а так, все тут классно. Ну, подарили там канцелярий классно. Лето хорошо провела, в лагерь съездила, отдохнула. С самой силой готова идти в школу. Да. Мне понравилось часики. Так, мне дали рюкзак, пожелали мне хорошую учебу. Мне подарили принадлежности, мне очень нравится, и мне было весело. Сярод гостей свята быў і Артём Корбаль. Імя гэтага хлопчыка ў раёне ведаюць многія. Яго сям'я вядзе дабрачынны збор на лячэнне генетычнага захворвання. Пры гэтым імкнецца весці жыццё звычайнага школьніка, захапляецца футболом і сябруе з аднагодкамі. Мы уже переходим в 5 класс. Огромное спасибо за поддержку детского фонда, за прекрасные подарки. Идем к новым знаниям. Я очень всем благодарен за поддержку. Педагоги і валанцёры арганізавалі для дзяцей інтэрактыўныя гульні, творчыя майстар-класы і салодкія пачастункі.